Вершы, песні, нават гульні. У дзень роднай мовы беларускіх слоў у рускамоўных садках і школах Брэсцкай вобласці гучыць у разы больш, чым заўсёды. А вось у Манькавіцкай дашкольнай установе Столінскага раёну марафон беларускамоўя на працягу ўсяго года. Не разовая акцыя, а пастаянная дзейнасць – паважаць культуру сваёй краіны, шанаваць традыцыі, ведаць мову продкаў. У Манькавічах вучаць з маленства. Нават самыя юныя выхаванцы з першых дзён далучаюцца да дзвюхмоўя. А як мы скажем «доброе утро»? Доброй раніцы, малайчынка. Дзеля таго, каб беларускія словы былі на слуху пастаянна, у садку штотыднёва ладзяцца традыцыйныя народныя святы, тэматычныя заняткі, культурныя і спартыўныя мерапрыемствы. Усе адказваем «За галачык гэты дай нам зусім крышку, каб ніколі не хварэць маннай кашы лыжку». Стварэнне развіваюча-прадметна-прасторавага асяроддзя дае магчымасць паказаць культурную спадчыну нашага раёна, нашай вёскі, а таксама краіны. Мы выкарыстоўваем сучасныя тэхналогіі, якія цікавы нашым выхаванцам. Майя. Куфар. Малайчынка. Назад. Лаўка. Вось такія дыдактычныя гульні педагогі робяць сваімі рукамі. Пры жаданні бацькі могуць паспрабаваць стварыць адмысловы дапаможнікі дома, ну альбо завесці спецыяльны дзіцячы руска-беларускі слоўнік. Ён стане карысным у пачатковай школе, калі на мове пачнецца актыўнае чытанне і пераказванне тэкстаў. У дапамогу нам, педагогам, па выхаванню ў дзяцей патрыятычных пачуццяў і любові да роднага краю быў створаны беларускі куток, у якім размешчаны лялькі ў беларускіх нацыянальных касцюмах, дыдактычныя гульні, інтэрактыўныя кнігі, плакаты, таксама дзіцячы атлас Столінскага раёна, даведнік па роднаму краю. Усё гэта дазваляе замацаваць у дзяцей веды пра сям'ю, дзіцячы сад, вёску Манькавіч і горад Столін. Такія куточкі сёння ствараюцца ў кожнай дашкольнай групе. І не толькі ў Манькавічах. Напаўненне рознае, галоўнае, каб інфармацыя была цікавай і зразумелай пэўнаму дзіцячаму ўзросту. А зараз, паглядзіце, яны апрануты ў беларускае адзенне, якое аздоблена беларускім узорам. Пашыраць веды пра мову і культуру дапамагае створаная ў садку беларуская хатка. Экскурсіі і заняткі тут таксама праводзяцца выключна па-беларуску. Што такое ложа, коўдра і посцілка, зразумець і запомніць лягчэй, калі бачыш і трымаеш гэтыя прадметы ў руках. У нас ёсць вельмі многа, вы бачыце, посуду з гліны рознага. Розныя сурвэткі вышытыя, вось, ходнікі. У нас жа кожны тыдзень гэта новая тэма. Тэма, например, адзенне. Вось мы прыходзім, адзенне глядзім, якое раней было, якое зараз для параўнання. Потым у нас тыдзень, напрыклад, мэбля. Мэбля. Вось якая мэбля калісьці была, якая зараз была. Мы гэтую хатку выкарыстоўваем пастаянна. Паказваць прыгажосць і багацце моўнай спадчыны беларускага народа, абуджаць зацікаўленасці, выхоўваць павагу да роднага слова, далучаць дзяцей да вытокаў беларускай духоўнай культуры. Усё гэта сёння ажыццяўляюць у садках і школах, але ж галоўнае, каб па-за сценамі устаноў у навакольным асяроддзі і сям'і таксама чулася беларуская гаворка, бо нездарма ж мова завецца матчынай.